Вітаначки, хлопцы, дзяўчынкі, мужчыны, жанчыны. Хотел бы затронуть такую тему, но спочатку пробачьте мне за мою тросянку, так как я еще початковец у размаўленні по беларускай мове. Так вот, тему хотел поднять такую, як унутраная беларусафобія. Калі мы, грамадзяне Беларусі, стыдзімся размаўляць на сваёй роднай мове. Ага, и тут небольшая ремарка. А что такое родная мова? И вот с белорусами у нас вышла спрэчка в интернете. Я считаю, что родная мова – это национальная мова нашей нации. То есть я белорус, следовательно, моя родная мова белорусская. А мне рускамоўныя беларусы казалі, что нет, родная мова тая, на якой ты спачатку пачаў размаўляць. То есть гэта мова бацькоў. Калі бацькі цябе нарадзілі ў Беларусі, да, ты по национальности белорус, но так как с тобой размаўлялі на русской мове, значит родная мова для тебя российская мова, русская, а не белорусская. То родная не белорусская. Хорошо, тогда якая белорусская мова, калі не родная? Хорошо, на самой справе является ли национальная мова, на якой ты не размаўляешь, роднай ці не, гэта спрэчнае пытанне. Таму як есть такі тэрмін, як нацыянальная мова. І яна не абавязкова можа быць роднай. Но с другой стороны, можна лічыць нацыянальную мову спачатку роднай, даже не гледзячы на тое, што ты размаўляеш не на роднай мове, не на мове сваёй нацыі. Да, и тут у прыклад часцей мне ставяць другие каментаторы, что а поглядзі на Швейцарию, поглядзі на Бразилию, поглядзі на другие, на Бельгию поглядзі, на Шотландию, на Ирландию поглядзі. Ну, гэта краіны, у якіх, скажем так, есть таксама языковые пытанні. Давайте возьмем Латинскую Америку. Там краіны назва не сысыходзіць з мовай. Там колониальные краіны, либо испанскі, португальскі, далей не памятаю. Вось. Што казаць пра нейкія страны Еўропы, як Бельгія, Швейцария, што там? Там няма сваіх нацыянальных мов. То есть гэта либо немецкі, а ў Швейцарии гэта французский, итальянский и немецкий, да? То есть нема швейцарского языка, но есть швейцарский немецкий, швейцарский французский. Чым ён адрозніваецца ад звычайных швейцарскага і звычайнага французскага, я не ведаю. Што датычыцца до Ірландии и Шотландии, там нацыянальная мова ірландская і шотландская, яна ў меншасці, як я зразумеў. Хотя я не изучал полностью гэтае пытанне, поэтому могу помыляться. Что датычыцца да Беларуси? Да, у нас у прыярытэце руская мова. Чаму так? Ну, 200 гадоў асіміляцыі под Россией — это один из адказаў на гэта пытанне. Другие лічаць, што да, беларуская мова, ну, звычайна просто яна некрасивая, яна якая-то не такая, ну, яна сельская. Ну, зачем на ёй размаўляць, калі ўсе размаўляюць на расійскай? Багато людей просто вообще не задаюць гэта пытанне, а чаму я не размаўляю на беларускай? Да, мы вывучаем беларускую мову ў школах, у неких навучальных заведениях, но честно, нямала людей у Беларусі все-таки стыдзяцца размаўляць на беларускай мове, а некі лічаць яе непатрэбнай. Даже былі нейкія блогі, калі у інтэрнэце людзі высказваліся, што я не хочу, каб мой дзіцёнак вывучаў беларускую мову, яна ж не патрэбна, гэта пустая трата часу. Вось. І тут есть усё ж у нашай краіне дыскрымінацыя да роднай беларускай мовы, потому что яе багата людзей рускамоўных лічаць, ну, непатрэбнай. Тыя людзі, якія хацелі бы размаўляць на беларускай мове по тым или иным причинам, яны стыдзяцца размаўляць на роднай мове. Яны баяцца, што іх застыдзяць, загнабяць, будуць лічыць нейкімі чудакамі. Может быть, даже у каментары старэйшае пакаленне часцей пішуць: а зачем мне размаўляць на беларускай мове? Щоб выдзеліцца для пантоў? Зачым? Для чаго? Кабы што? Да, мовы вымираюць, і тут люди згаджаюцца з тым, што беларуская мова вымре рано или поздно. І рано или поздно яе руская мова выцесне з Беларусі.
А на беларускай мове размаўляюць либо нацыяналісты, апозіцыянеры, і вообще гэта палітыка. А тое, што на расійскай мове большасць размаўляе людзей, гэта не палітыка. Усё палітыка, людзі. Калі некая з моў распаўсюджана больш за другую ў краіне, гэта таксама палітыка. Потому што колькасць моўнагаварящых, на той или иной мове, регулирует непосредственно само государство. Вось. Таму, я уже не ведаю, што яшчэ дадаць. Размаўляйце на той мове, якой вы хаце. Вось. І адказвайце сабе на пытанне, за чым, для чаго, каб і што. А можете просто не задаваць пытання і размаўляць на той мове, якой вам комфортно. Всем добра.